Дай, добрий Божа, зару й сонця бачить, Твоєю лаской заховай от греху, к Тобі вздихає, моє серце плачить, дай Твоей силе мне знайти потеху. К Тобі вздихає, моє серце плачить, дай Твоей силе мне знайти потеху. Тобі молюся, Боже милостивый, дай мне убачить свет Твой найяснейший, Тебе самого и усе в небе дивы, навеки вечны, Боже наймилейший. Будь хвала Богу, Тройцы всемогутной и животворчей, вечной назавсёды и нераздельной и одиносутной, у Божей моцы знак любові згоди. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Придіться до мене усі спрацьовані і обтяжарені, а я супокою вас. Сьогодні Єсус Христос звертається до кожного з нас, каб ми наблизилися до Його, зробили крок Йому насустрач і відкрили своє серце, каб ми довірили б Йому всі наші щоденні клопоти. Для этого нам необходимо вирватися со світської той метусні, якої ми знаходимося, і з'єднатися з Єсусом у святої комунії. І Він оздоровить наші душі, бо тільки у Богу ми зможемо знайти справдний, тривалий спокій. Как на святейшую ахвяру я справу интенции померлых за Мечислава Закревского, 12 годов после смерти, и Зенобию Голуб, 39 годов после смерти, выпрошаючи, как милосердный Бог принял бы их до своего владарства у небе. А теперь подякуем Пану Богу за все те дары ласки, які ми отримали в этом тижні, а так само перепросим за наши грехи, за наши упадки, каб одно скласти її. Сповідаюся Богу всім і вам, брати, що згрішив я вельми думкою, занедбан. Моя вина, моя вельми велика вина. Прошу найсвятішу, завсюди Панну Марію, усіх Аньолов і святих, і вас, брати і сестри, за мене та Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе.
Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Божа, владару небесный, Божа, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты прос принижение Твоего Сына поднял палое человечество, одари своих верных святою радостью, и учеников, вызволенные из неволи греховной, досягнули вечного счастья. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живел дарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Захарії. Так каже Пан: «Радуйся моцно, дочка Сіона, веселіся, дочка Єрусалема. Вось король твой іде до тебе, справедливий і збавши, покорний, який їде на осле, на осляніті, дитяті ослиці. І знищу колесниці з Ефраїма, і коні з Єрусалема, і зламаний буде бойовий лук, і он обвестить народам мир, і володарство його буде від мора до мора, і від реки аж до країв землі». Гэта Слово Божие. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Буду звеличивать Тебе, Бог и владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Кожный день благословлять Тебе буду и усхвалять имя Твое навеки вечные. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, Пан добрый до усіх, і милосердність Його над усіми створеннями Ягоними. Буду Тебе славить, Бог і владар мой. Нехай славят Тебе, Пане, усе Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства, и могутность Твою обвещают. Буду Тебе славить, Бог и владар мой. Пан верный во всех своих словах, и святый во всех своих справах.
Пан падтрымлівае ўсіх, хто падае, і падымае ўсіх прыгнечаных. Буду Цябе славіць, Бог і валадар мой. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, вы не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божий жыве ў вас. Калі ж хто не мае Христовага Духа, то не належыць яму. Калі Дух таго, хто воскресіў Христа з мёртвых, жыве ў вас, дык той, хто воскресіў Христа з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы праз Духа свайго, які жыве ў вас. Таму, браты, мы не даўжнікі цела, каб жыць паводле цела. Бо калі жывяце паводле цела, то памрэце, а калі забіваеце духам учынкі цялесныя, жыць будзеце. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы владарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойче, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля. Усё перададзена мне айцом маім, і ніхто не ведае сына апроч айца, і ніхто не ведае айца апроч сына і таго, каму сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам. І знойдзеце спакой для душа вашых, бо ярмо маё любая, а цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, і я супакою вас. Умілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, літургія слова у сённяшнюю нядзелю, 14-ю нядзелю звычайнага перыяда, дапамагае нам зразумець наша хрысціянскае жыццё у святле таямніц Божага валадарства. Гэты месіянскія таямніцы працягваюць абвяшчаць сёння Христовым касцёлам людзям, якія змагаюцца з выклікамі сучаснага свету. Людзям, якія часам трацяць тую дарогу, на якую запрашае іх Бог. І звяртаючы да праблем сучаснага свету, папа Францішак у сваёй энцыклікі «Евангелиум Гаудзінам» напісаў так: «Мы не можам забываць, што большасць мужчын і жанчын нашага часу жывуць штодня ў цяжкіх умовах, жахлівымі наступствамі. Распаўсюджваецца шэраг хвароб, сэрцы многіх людзей ахопленыя страхамі і адчаем. Радасць жыцця часта знікае, і ўзрастае непавага да іншых і гвалт, няроўнасць становіцца ўсё больш відавочнай. І ўсё гэта цяпер яшчэ больш пагоршылася сярод людзей, як мы самі відзім, як мы самі бачым. І да гэтага дадаецца бессаромная маніпуляцыя некаторымі СМІ, некаторымі рэкламамі. І ў гэтым кантэксце, якім цяпер мы жывем, якімі мы з'яўляемся словы сённяшнія з Евангелія Езуса Христа. І ён гаворыць, што прыйдзіце да мяне, вы ўсе пакрыўджаныя,
Вы все спрацаваныя, вы все абцяжарныя, бо я нясу той супакой. Бо я з'яўляюся тым супакоем, які даю вам. Ідзіце гэтай дарогай, якую запрашаю вас. І мы павінны прыслухацца, дарагія браты і сёстры, да гэтых суцяшальных словаў, каб не падацца часам і лжэпрарокам, каб часам не пайсці за гэтай яркай рэкламай і не страціць тую сапраўдную дарогу да Пана Бога. Бо якія мы часам гэтай рэкламы сеюць страх, трывогу, неспакой, нявер'е ў сэрцах людзей. Яны таксама імкнуцца заглушыць і прыглушыць галасы, што заклікаюць кожнага чалавека да веры, да надзеі, да супакою, да любові, якімі рэалістычнымі, адначасова і поўнымі надзеямі з'яўляюцца сёння словы прарока Захарыі у першым чытанню. Бо пачутае ён не адмаўляе рэальнасці цяжкіх часоў. Ён выгнанне, разбурэнне ў той час храма, і народ, які быў выбраны праз Пана Бога, не ведаў, што далей рабіць, не ведаў, куды крочыць, але ён ім дае надзею, гаворачы пра тое, што калі мы будзем верныя, адданыя Пану Богу, то Бог не пакіне нас. І пророк Захарыя заклікае аднавіць гэтую надзею і радасць з прычыны прыйсця Месіі, які ўжо набліжаецца. Пророк Захарыя гаварыў пра гэта некалькі стагоддзяў, калі народзіцца Езус Хрыстус. Езус Хрыстус, які адкрые валадарства нябеснае, адкрые тую дарогу, пра якую мы ведаем. Пераможа грэх, пераможа сатану, каб адкрыць нам валадарства нябеснае. І ў сённяшнім псальме, які мы з вамі спявалі, мы спявалі такія словы: «Падтрымлівае Пан усіх, хто падае, і падымае усіх прыгнечаных». Гэтыя словы нам нагадваюць, што нават псальміст, які пісаў гэтыя словы ў той час, глыбока паранены такімі жыццёвымі цернямі, каб часам і ў нас бывае, але быў здольны сузіраць Божую моц у той выбраным народзе. Божую моц таксама і сёння Бог сузірае ў нашых сэрцах, у нашым жыцці. І ў другім чытанні святога Паўла нам нагадвае, калі ж Христос у вас, то цела мёртвае і-за граху, а дух жывы і-за апраўдання. І хрысціянская надзея, дарагія браты і сёстры, нарадзілася з таямніцы адкуплення. Мы верым у гэта, і мы імкнемся да гэтага. І можна паставіць такія пытанні: у Хрысце чалавечыя сэрцы знаходзяць мір і суцяшэнне, а ці мы ўсведамляем гэта? Ці сапраўды мы хочам адкрыць гэтую праўду, што Христус – гэта наша суцяшэнне, што Христус – гэта пакой, да якога я імкнуся. Святы Аўгустын пісаў: «Бог стварыў нас для сябе, і неспакойнае сэрца наше, пакуль яно не спачне ў ім». Бо, як мы ведаем, калі адкрываем кнігу жыцця, кнігу Бібліі, то на першых старонках ёсць напісана, што кожны чалавек створаны на вобраз Пана Бога, што кожны з нас – гэта адбіцце Пана Бога тут на зямлі. І Бог хоча, каб мы ішлі бы, як дзеці, усе разам, адной сям'ёй да збаўлення. Але мы часам адварочваемся да Яго. Часам не давяраем Пану Богу, альбо шукаем адказаў у другіх сваіх рашэннях. Часам пачынаем шукаць адказы, калі ідзем да тых людзей, які, можа, раскладваюць карты Таро, шукаем у гараскопах, звяртаемся да розных варажбітаў. Але гэта не той адказ, гэта тое, што мы часам хочам пачуць, і нам чалавек гаворыць. Але сапраўдны адказ мы можам знайсці тады, калі мы адкрыем Біблію, у якой Бог прамаўляе да нас. Калі мы адкрыем часам тую старонку, і мы знойдзем адказ на гэтыя словы, на словы, у якіх мы з'яўляемся і шукаем гэтага выхада. Мілаваныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, мы безумоўна чулі, а можа нават і сустракалі сярод сваіх родных, знаёмых, што людзей, якія адвярнуліся ад Пана Бога, часам ад рэлігіі, часам ад касцёла,
Бо ў хвіліны выпрабаванняў, якія прыходзяць хіба да кожнага з нас, яны не памяталі ці не верылі ў слова Езуса, не шукалі адказу у словах, які Бог прамаўляе да кожнага з нас, не прынімалі гэтыя словы, якія мы сёння з вамі пачулі. Прыйдзіце да мяне, я супакою вас. Возьміце на сябе ярмо маё і вучыцеся ад мяне, бо я лагодны і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой душы вашым. Яны не ўлічылі, што гэтыя словы былі скіраваныя і да іх таксама, і не проста кінутыя на вецер. Таксама скіраваныя сёння і да нас. І сённяшняе Евангелие – это частка вучэння Езуса пра таямніцу Божага владарства. Таямніцу так істотна звязаную з нашай асабістай гісторыяй. У кантэксце абвяшчэння таямніц Божага владарства, адкрытых малым, Езус заклікае і нас глядзець на яго, як на таго, хто прыйшоў, каб аб'явіць волю Айца. І ісці з намі па шляху да нашай нябеснай радзімы, беручы нашы цяжары і пакуту свае збаўчыя абдымкі. Бо толькі Езус, дарагі брат, дарагая сястра, увасабляе асобае вымярэнне Божага аб'яўлення. Бо толькі Ён, Сын, ведае Айца і можа аб'явіць яго тым, каго сам абярэ. І Езус не ўказвае на сваё ўласнае лагоднае ярмо і лёгкі цяжар. Ён гаворыць пра любоў. Ён гаворыць пра любоў Айца ў небе. Ён гаворыць таксама, каб мы ішлі бы гэтай дарогай. Бо пакорны Езус з'яўляецца адначасова такім узорным і настаўнікам, і ідэальным вучнем у школе свайго Айца. Бо ўсё перададзена мне Айцом маім, і ніхто не ведае Сына, акрамя Айца. І ніхто не ведае Айца, акрамя Сына, і таго, каго Сын хоча яго адкрыць. Гэта слово нам прыпамінаюць, каб мы таксама адкрывалі сваё сэрца на Божую моц, каб мы не аддаляліся той дарогі, але наадварот, прыбліжаліся, адкрывалі б нанова Бог Айца, які даў нам сіл, даў нам моц, каб мы былі ў еднасці з Нім праз любоў і пакой. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога. Сына Божого, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога Айца Всемагутнага ўзнесём наши пакорныя малітвы, праслаўляючы яго вернасць і міласэрнасць. Молім за святы каталіцкі касцёл, каб, не гледзячы на пераслед, у сучасным свеце з годнасцю абвяшчаў святое Евангелие. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб новых пакліканнях да святарства і кансакраванага жыцця,
каб было дастаткова працаўнікоў на Божай ніве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго зневажаюць і пераследуюць за веру ў Хрыста, каб не згубілі надзею на Божую міласэрнасць і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не мае ў сэрцы спакою з-за розных штодзённых клопатаў, турбот, каб навучыліся давяраць Богу і прынялі ад Яго сапраўдны супакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за душы, якія церпяць у чыстцы, таксама за памерлых, за памерлага Мечыслава Закрэўскага і Зенобію Голуб, каб ачышчаныя найдаражэйшай крывёю Хрыста яны змаглі ўвайсці ў брамы вечнага нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх нас, сабраных на нядзельнай літургіі, каб мацаваныя дарамі Духа Святога мы дзяліліся з бліжнімі сапраўдным Божым спакоем. Цябе просім. Праз Хрыста, які з табой і Духам Святым жыве, дарыць на векі вечныя. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу усё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Моліться, брати і сестри, каб маю вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу. Боже наш Ойче, нехай наша чистість ахвяра, яку ми Тебе складаємо, і нехай з дня в день веде нас до життя, що чекає нас у небі, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносім їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняй Духа Святога, дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму єднася з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Єс Христос воскрес і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа.
Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуй, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці за Свяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, за святымі апосталамі усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, да ласкав супокой дні наші, да поможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны всілякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету,
змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоною. Не вартой, каб ти войшов до мене, скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя. Єзу мой, я не варты, каб до мяне вайшов, ды своим словом душу одновишь, мяне уратуешь знов, тело и кров покину, нам грешным споживать крошечцы хлеба, сыходишь с неба, каб нам ратунком стать. Тело и кров покину, нам грешным споживать крошечцы хлеба, сыходишь с неба, каб нам ратунком стать. Ласкав усіх криниця, збавця і лекар наш, про своє рани, Єзу мой Пане, оздоровляєш нас, дариш слабому силу, каб болей не грошил. Дай же мне, Боже, каб день свой кожный я у Твоей ласки жил. Єзу, дай силы, вяди до Айца мяне, Єзу, дай силы, вяди до Айца мяне, каб окунуся я у Яго криницы. Амен. Амен. Молимся. Умацованные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, ученикам мы отримали збавенные ласки и неспынно Тебе прославляли, прос Христа Пана нашего. Амен. Парафіяльні об'яви. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем пятніцу і суботу. Будзем перажываць дэцызіяльныя ўрачыстасці на свяцейшай Панны Марыі Тракельскай, каралевы нашых сем'яў. Святая імша ў пятніцу адбудзецца ў Тракелях у 18:30, таксама імша апоўначы з працэсіяй, і ў суботу святая імша раніцай у 7:30 і галоўная святая імша о 10 гадзіне. Запрашаем да удзелу ў урачыстасцях Маці Божай Тракельскай.
У суботу припадає літургічне свято святого Бенедикта, абата, опікуна Європи. У середу з нашої парафії розпочне свій шлях пеша пілігримка у санктуарі Матері Божої у Тракелях. Пілігримка розпочнеться святою мшою о годині 11. У четвер святая година о 23 годині до полночі. У п'ятницю вечірня святая мша буде цelebrowана за померлого ксяндза Яна Воронецького в 10-й місяць до його смерті. Запрошуємо до супольної молитви в інтенції померлого пробища нашої парафії. В наступную неделю святая мша у каплице у Полянах о 14 године. Припоминаем, что вечерняя святая имши у будние дни в нашем костеле целебруется у 18:30. Интенция живого ружанца на липень. Молимся у интенции папеской, о повазе до человечего життя. И интенция децезиальная. Молимся за біскупа Владимира, пастора нашої децезії і усіх святаров. Дякуємо вам за хвірування на утримання нашого костела і парафії. До сакраменту суженства рихтуються Олексій Ордаш і Карина Данілевич, Ашмяни, Артем Булавський, Дар'я Бородулька, Ашмяни, Владислав Тулько, Ашмяни і Ангеліна Воронецька, Молодечна. Усіх об'ява Треція. Хто ведае пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Уладыслав Гулецкі, 17 гадоў, Анелія Ляпёшкіна, 15 гадоў, Марыя Акута, 86 гадоў, Марыя Нікадон, 84 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, Вечный нехай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым новы распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію, Маці Божай, Твоей абароне аддаемся. Святая Богородица, у наших патрэбах не пагараджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пане нашим, опекунка наша, суцешальница наша, заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну своему. нас доручай. Дякую за спольную молитву. Теперь примите Божие благословение. Пан з вами. Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость на